Пасля модернізацыі ў Бялынічах пачало працаваць сучаснае аддзяленне паштовай сувязі. Будынак цалкам абнавілі знешне, зрабілі рамонт унутры. Для наведвальнікаў зрабілі нават зону для селфі і забаўляльнае месца для дзяцей. Урачыстае адкрыццё абноўленага аддзялення пошты ў Бялынічах чакалі мясцовыя жыхары і работнікі, бо і ў райцэнтрах пошта павінна крочыць у нагу з часам. Первый раз прыйшла на пошту, но удзівлена, очень красиво. Это супер пошта сейчас, цивильная такая. Часто сюда приходите? Да, каждый месяц, а то и больше. Что в основном оплачиваете? Пишете письма, вот расскажите. Да, переводы перевожу и оплачиваю, потом выписываю здесь газеты. Сёлета аддзяленню паштовай сувязі ў Бялынічах амаль паўстагоддзя пасля рэканструкцыі. Знешні выгляд будынку і яго тэрыторыі значна змяніўся. Нязменным засталася хіба што вось гэтая сіняя скрыня. Нават у час электронных лістоў сюды па-ранейшаму ляцяць паштовыя канверты. Татьяна Валянціновна клапаціцца пра тое, каб кожны ліст дайшоў да адрасата, а іх шмат. Штодня праз яе рукі праходзяць канверты з усяго раёна. Пісьмы пішуць очень много, пішуць в Россию, ну, как бы можна сказаць, в любую точку мира у нас пісьмы адправляюцца. Не толькі, а іменна па нашай Беларусі. Сёння пошта – адно з самых буйных прадпрыемстваў сувязі. Тут можна аформіць падпіску на газеты і часопісы, атрымаць пенсію, аплаціць камунальныя ці іншыя паслугі. Так што ў аддзяленні пошты людна заўсёды. Вось чаму важна, каб зручна было і кліентам, і работнікам. Главная задача наша – это для того, чтобы в ногу со временем идти, это модернизироваться, преображаться. Поэтому с следующего года в планах Рубилпочта перейти на... создать национальную электронную почтовую систему. Дарэчы, сёлета Белпошта адзначае 25-гадовы юбілей. Абноўленае бялынінскае аддзяленне з камфортнымі рабочымі месцамі, уласнай зонай для селфі і забаўляльным месцам для дзяцей – добры падарунак да свята. Юліяна Шлыкова, Александр Тарасаў, навіны рэгіёна.